Добрий день усім добрим людям. Ось, як цікаво, зроблено американським авто. Памеры экрана аднолькавыя к кітайскім, але больш за ўсё мяне ўразіла вось гэта. Паглядзіце. Тут, як і кітайца, ёсць месца пад стаканчыкі, пад бутэлькі, але вось тут месца пад гэта, пад тэлефон, і ён так проціскаецца такой пласцінкай. Тут беспроводная зарадка, тут два выхады. Вось гэта рэч. Як ён тут адчыняецца? Ну ніяк не могу пакуль адчыніць. Вот все бліскучае. Салон, бачыце, ён з мікраправетрываннем. Педалі адрозніваюцца таксама. Тут няма стоп і плей, як у кітайскім авто. Так, крыша без люка. Тут усё выдатна, кнопачка SOS не гарыць. Все на ангельску. Паглядзім ззаду. Вось такія тут надпісы у нас ёсць. Памеры дыскаў, колаў. Тут налепка такая. Таксама все даведацца, як правильно зрабіць. Ззаду амаль тое самае, што і кітайца. Все так же зроблена. Тут усё аднолькавае. Салон якасны. Пластик. Пофарбовано добра. Супер авто. Причем